С очей наших блисне и увенчится лаврами колов. Долонь долоню моцно стисне, знову разом мы, тут наша Єгова. Не возьмем их тилость. День добрый, дорогие сябры. Мы вельмі рады вас вітаць в этой зале. Да. Ось дзякуй вялікі супрацоўнікам областной библиотеки, что яны нам даюць культурную залу для сумесных мерапрыемстваў. Вот заканчивается уже год шмат у чым юбілейны, памятаеце, юбілей Янкі Купалы, Якуба Коласа, Янку Брылюцкага гадоў, Іміну Панчатку і такі вельмі агульны для наших суседзей, для нас, для ўсіх вялікі юбілей, гэта 200 год таварыству філаматаў. Гэты юбілей адзначаецца і в Літве, і в Украіне, і в Польше, і, конечно ж, у нас на Беларусі. Гэта такая падзея, якая нас аб'ядноўвае усходнюю Европу, усходніх славянств. Ось, і нам вельмі пашанцавала, што ў нас в Магілёве ёсць спецыяліст па гэтаму перыяду, па 19 стагоддзю, спадар Віталь Евменьков, выкладчык імя Аркадія Куляшова, кандыдат філалагічных навук. І таксама у нас є вельмі цікавий спадар, який вже неаднойчы быў у Магілёве, які не толькі спецыяліст па гэтай сферы, але які і спявае, выконвае песні філамату, філарэту. Вось гэта спадар Алексей Жбан. Калі рыхтавалі гэтую імпрэзу, то людзі старэйшага пакалення многія мне казалі, нават адна гаспадарня сказала: "Это хто, говорит, філарэт прыедзе?" Я кажу: "Не, это были такие товариства філамату, філарэту. Бо хто постарше, яны по школьнай праграме такое не праходзяць. А калі раней і спатыкалася на жыцці, дзе такая тэхналогія, они казалі: "Это не наша, гэта польская". Вось мы сёння з вами і выяснім, чыё ж гэта і хто гэты філамат і філарет. Да? Дякую, шановне господарство, за увагу. Я постараюся бути лаконічним, казати по справі і покинути більше часу Алексею, бо він справді файно співає. Я ведаю це докладно. Був він у нас в університеті і літерально захопив наших студентів. Що дотичиться філаматів? Неоднойче вже виступав з цією темою, і я, звичайно, починаю тему не з красовика 1817 року, коли товариство філаматів було утворено. Я починаю цю тему з поділу Речі Посполитої. Поділу Речі Посполитої, розбор цієї шляхетської республіки і Міцкевич, і Зан, і Ян Чечет усприймали виключно як особисту трагедію, як трагедію власних сім'їв. Тому самая головная мета створення товариства філаматів, апроч культурницьких задач, гэта аднаўлення Рэчы Паспалітай у межах до 1772 года. Вось менавіта так бы я сказал про тое, чаму узнікла гэтае таварыства сярод лепшых з лепшых, сярод студэнтаў Віленскага імператорскага універсітэта. Я лічу, што гэта адна з нацыяўтваральных фактаў у гісторыі нашай краіны. Чаму? Таму што менавіта з філаматаў пачалося сур'ёзнае навуковае вывучэнне і гісторыі, і этнаграфіі, і культуры беларусаў. Праўда, ў тыя часы іх называлі русінамі, літвінамі, але гэта не мае значэння, таму што гэта адзін і той жа самы народ. Ну і апроч таго, філаматы гэта такое таварыства, якое дало жыццё і Адаму Міцкевічу, і Тамашу Зану, і Яну Чачоту. Гэта геній без перабольшвання і беларускага, і польскага народаў. І таму, канешне, філаматы гэта вельмі важна для беларусаў, для палякаў, для літоўцаў. І тое якраз, што нас аб'ядноўвае. Творчасць філаматаў вывучаюць у нашых ВНУ, у школах. Ці варта гэта адзначаць на нейкім дзяржаўным узроўні? Ведаеце, я лічу, што напэўна і не. Чаму? Таму што ўсё, што ў нас адзначаецца на дзяржаўным узроўні, ператвараецца ў такі афіцыёз, які часам пахне нафталінам. Можа быць, і не варта гэтага рабіць. Бо лепей ад сэрца, лепей тым, каму цікава, чым
чым вось на такім маштабным глобальным узроўні. А ці трэба папулярызаваць творчасць Філаматаў? Да, канешне, трэба, і наша энцыклапедыя гэта робіць, і навукоўцы робяць. Вось у нас у грамадстве ёсць стэрэатып, тое, што на польскай мове, то як быццам бы да нас не датычыцца. Але гэта ўсяго толькі стэрэатып, які вельмі лёгка зламаць з паўгадзінай лекцыі. И синим же сердца все путы, брат душу хай раскрые, з нас кожны свободны раскуты, для нас братерства словы святые. Пусть спева купели звоне, развеются сердца покуты, за плугом хай ты на троне, важно одно, помни наши статуты. Присягу саброўскую помні, няхай кожны дзень і гненне, табе свецяць ярка, як кроўні совы, айчына, навука, сумленне. Хаця і няпростай дарогай мы дойдзем да сіняга рання, нам будзе тут неба падмогай, праца і мужнасць і наша яднанне. Нам будзе тут неба падмогай, праца і мужнасць і наша яднанне. Што старыя завар'яты мелюць без прычыны, быццам час свой марна трацім мы каля дзяўчыны, быццам час свой марна трацім мы каля дзяўчыны. Вы галіце ж без прычыны, вы старыя людзі, вас послухаем тады мы, як дзядамі будзем, вас послухаем тады мы, як дзядамі будзем.